Też oczekujemy, że pan z nami jest. Короче, в этом году решил присоединиться к митингу белорусам. Музыку пустили, ничего не слышно. Ладно, потом запишемся. Сейчас я, короче, ищу своих. Что-то не вижу никого. Где активисты-то все? Вітаем вас, шановне господарство, сёння у Варшаве на пляцы Трох Крыжоў. У такі цудоўны пагодны дзень, у які Варшава сёння святкуе утварэнне Беларускай Народнай Рэспублікі 108-ю гадавіну гэтай цудоўнай гістарычнай падзеі. Насамрэч вельмі прыемна, што сёння наша падзея не толькі беларуская, але ж яшчэ і пры удзелу палякаў. Таму дзякуй вам вялікі. Ніх жые Польска! Ніх жые Польска! Ніх жые Польска! Вось ужо Марына узгадала і польскі бок. Я узгадаю, што святкаванні утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі адбываюцца па ўсім свеце, апрача Беларусі. На жаль, такая рэчаіснасць, але, спадзяюся, неўзабаве гэта ўсё зменіцца, і у тым ліку ў Беларусі таксама мы разам з вами будзем святкаваць угодкі ўтварэння БНР. Але вельмі паказальна, спадарства, што гэтае святкаванне гадавіны БНР утварэння яны ладзяцца ў розных кутках, не толькі ў Польшчы, не толькі ў Літве, але нават і ў Канадзе, і ў ЗША. Гэта паказвае толькі на тое, як шмат нас беларусаў. Мы згадалі пра тое, што сёння разам з намі, канешне, беларусы, сёння разам з намі палякі, але вельмі прыемна сёння таксама тут бачыць і украінскія сцягі. Таму слава Украіне! Слава Украіне! Слава Украіне! І вось у такім настроем, мне падаецца, ваяўнічым, з надзеяй, з верай у перамогу мы і будзем ладзіць гэтую падзею, якая стартуе тут на плошчы Трох Крыжоў, затым працягнецца вялізным шэсцем. Мы бачым і гэты самы неверагодны вялізны сцяг на 330 метраў. Толькі на Дзень волі ён разгортваецца. Таму дзякуй вялікі, што убачыце ўсё гэта. Я ўпэўненая, што і падтрымаеце. Ну і, канешне, прыйдзем мы сёння і на пляц Замковы, дзе таксама нас будзе чакаць вельмі вялікая праграма. Ну і на працягу усяго вечару разам з вами будзем мы, Марына Савіцкая. І таксама Алексей Сапрыкін! Ну і, вядома, усё наше мерапрыемства не магло б не адбыцца без арганізатараў, таму дазвольце зачытаю спіс арганізатараў, якія спрычыніліся да таго, каб мы з вами сёння у Варшаве адсвяткавалі Дзень волі. Офіс Святланы Ціхановскай, Аб'яднаны пераходны кабінет, прадстаўніцтва па нацыянальным адраджэнні Аб'яднанага пераходнага кабінету, Беларуская асацыяцыя палітвязняў да волі, Супоўка Беларусы Варшавы, Музей вольнай Беларусі, Цэнтр беларускай культуры у Беластоку. І, канешне, дзякуй вялікія нашым інфармацыйным партнёрам. Гэта непасрэдна Белсат, Еўрарадыё, Радыё Свабода, Польскае радыё, Беларуская радыёрацыя, праекту вечаровы кефір, Абычнаму утру, Мост і не толькі. І дзякуй вялікі ўсім тым журналістам, якія сёння тут працуюць на гэтай самай падзеі. Дзякуй вялікі і тым людзям, якія падтрымліваюць вось менавіта старт нашай гэтай імпрэзы. Гэта нашыя беларускія дудары і гэта клуб Invictus 1863. Не разбежали. Баявы настрой у клубу Invictus. Давайте яшчэ раз прывітаем іх гучнымі апладысментамі. Ну і думаю, час ужо перайсці да нашых выступоўцаў, спікераў. Недарма мы сёння пачынаем наше святкаванне каля касцёлу Трох Крыжоў, на пляцы Трох Крыжоў, таму думаю, што справядліва запрасіць на гэтую сцэну першым прамовіць беларускага ксяндза з
гаспадара Вячаслава Барка. Беларусы, маю гонор звярнуцца да вас, беларусаў вольных, але таксама звяртаюся і да тых беларусаў, якія сядзяць у сваіх афіцэрскіх кабінетах у Мінску і вельмі пільна сочуць за ўсім тым, што тут дзеецца, што тут адбываецца, а пасля таксама аналізуюць усё пачутае. Слухайце уважліва. Мы сабраліся сёння у дзень волі, дзень, які для кожнага з нас стаў не проста датай, а сімвалам годнасці. Гэта дзень нашага нацыянальнага гонару, бо ў гэты дзень пачалася гісторыя нашай новай дзяржаўнасці, якая, безумоўна, сягае ў гісторыю тысячагоддзя. І сёння, калі над нашай бацькаўшчынай навісла цень расійскай акупацыі, калі наш край спрабуюць ператварыць у нямую калонію, якая мае жыць у страху і маўкліва скарацца перад любым злом беззаконня, я хачу сказаць вам сёння галоўнае. Мы, беларусы, нацыя герояў, а не баязліўцаў. Нас дзесяцігоддзямі спрабавалі пераканаць, што беларус гэта той, хто памяркоўны, хто маўчыць, хто схіляе галаву перад гаспадзінам альбо перад панам. Гэта хлусня, гэта мана, якую нам навязывалі імперыі, каб мы забыліся, хто мы ёсць. Паглядзіце на нашу гісторыю, якая напісаная крывёю тых, хто не баяўся ісці супраць тыранаў. Мы нашчадкі тых, хто стаяў пад Воршай і хто падымаў штандары слуцкага збройнага чыну, хто ішоў у бой, ведаючы, што за спінай Божая праўда і родная зямля. Мы не нацыя рабоў, мы нацыя воінаў духу. Сёння часта кажуць пра цану свабоды. Вы ведаеце гэтыя словы. Воля – гэта здольнасць плаціць найвышэйшую цану за свабоду свайго народа. Як святар я бачу ў гэтым глыбокі евангельскі сэнс. Сам збаўца Христос, ён заплаціў найвышэйшую цану на Галгофе, каб вызваліць чалавека з-пад улады граху і даць яму свабоду. Христос не быў баязліўцам, ён пайшоў да канца. І сёння нашы лепшыя дочкі і сыны у акопах ва Ўкраіне, у турмах у Беларусі, у выгнанні па ўсім свеце плацяць гэтую цану кожны дзень. Яны не гандлююцца сумленнем, яны сведчаць усяму свету. Лепш цярпець і нават быць забітым, але пазастацца вольным, чым жыць сытым рабом у ногах акупанта з усходу ці куратара-спонсара з захаду. Сёння, 108 гадоў пасля абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, мы, беларусы, не маем права пачуцца стомленымі. Мы не маем права на стомленасць, мы не маем права на адчай, і тым больш мы не маем права на унутраныя беларускія спрэчкі паміж сабою тады, калі краіна патрабуе вызвалення. Бо перад намі насамрэч стаіць нескончаная справа. Больш за 1,5 стагоддзя таму наш нацыянальны герой і пакутнік Кастусь Каліноўскі, ідучы на шыбеніцу, пакінуў нам запавет. Тады толькі народзе
зажывеш шчасліва, калі над табою маскаля ўжо не будзе. Гэта не словы ненавісці, гэта словы праўды. Калі хочаце, гэта духоўны дыягназ для нашага народу, які церпіць ад захворвання ідэалогіі рускага міру. І мы, беларусы, маем права на сваім шляху волі спыніцца толькі тады, калі завершым справу Кастуся Каліноўскага. Мы спынімся толькі тады, калі апошні акупант пакіне нашу зямлю. Калі над вольным Мінскам, Гродным і Віцебскам зноў залунае наш бел-чырвона-белы сцяг і будзе зяць святая пагоня. Час мірных ілюзій скончыўся. Мы убачылі, што зло не разумее мовы кветак. Зло разумее толькі сілу праўды і сілу духу. Наша воля – гэта наша зброя. Наша еднасць беларусаў – гэта наш шчыт. Бог не на баку моцных армій. Господь не на баку тых, хто ідзе, але Господь на баку тых, хто ідзе за праўду. І калі мы будзем цвёрдымі ў сваёй веры, ніякая чума варожых нам ідэалогій, як усходніх, так і заходніх, нас не пераможа. Беларусь – гэта жывы дух вольнага народа, які немагчыма забіць. Паважаныя беларусы, будьце мужнымі. Маліцеся за нашых воінаў, якія змагаюцца і сёння падчас вайны, якая дзеецца. За іх маліцеся, пра іх памятайце. Будзьме салідарнымі паміж сабою, яднаемся вакол ідэі вольнай Беларусі. Мы, беларусы, маем абавязак выйсці з гэтай барацьбы, з гэтай вайны вольнымі людзьмі. Мы вернемся дадому, і Беларусь будзе вольнай. Беларусь будзе еўрапейскай. Нехай Господ благословить Беларусь. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Спадарства, мне падаецца, што вельмі адме, што Беларусь жыве. Мы прыгадваем не толькі на Дзень волі альбо на іншыя адметныя даты. Свята, якое сапраўды робіць нас нават большымі, чым мы ёсць цяпер. Няхай жыве незалежная Беларусь. Няхай беларусы ніколі не будуць абмежаванымі ў сваёй свабоднай волі. Хай край наш будзе вольным і моцным, а людзі ў ім жывуць свабодныя і шчаслівыя. Жыве Беларусь! Ну а зараз даем слово нашей галоўнай спикерке на помніку Коперника Насточка. Наталья Арсеньева. Живе Беларусь. Живе Беларусь, праз стагоддзі пакутаў, праз попел, пажараў і кроў. Живе Беларусь, разрываюцца путы, і воля вяртаецца зноў. Живе Беларусь, не згіне ніколі, пакуль мы верныя ёй. Живе Беларусь у шчасця, у долі, под зоркой своей золотой. Мы верим у силу, мы верим у правду, мы верим в свой родный кут. И никому не сбить нас с каляины, бо наш господар только тут. Живе Беларусь! Живе вечно! Живе! Живе Беларусь! Живе вечно! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава
Україні! Слава! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Живе Беларусь! Живе вечно! Ну і наприкінці я би хотів сказати, шановне господарство, коли хтось скаже, та я стомився, та я вже нічого не хочу, поглядіть, коли ласка на нас тут. Ми виходимо, як уже сказала Марина, кожний тиждень у неділю о 14 годині ми збираємося на помнику Коперника, щоб сказати за тих, хто зараз залишився у Білорусі і хто не має права голосу, щоб вийти і сказати за їх: «Живе Білорусь!» Верим, можем, переможем. Ось мне подається господарство, что з таким Короче, небольшая пауза техническая, там что-то. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Тихановская, по-моему. Если я не ошибаюсь, где-то вот она. Вместе с Латушкой. Оказался в голове колонна. Короче, 6000 шагов натопали. Ходим на площадь. Здесь будет какой-то концерт, видимо, где-то. Но я, однако, концерта не дождусь. Это площадь старого города. Я уже вам ее показывал. Познакомился тут с людьми. Вон там площадь идет. Где сценка-то? Обычно огромную сцену ставят. Ну, может быть, она там дальше где-то. Где вы, буряты Варшавы, что попрятались?